Лятучий університет прадстаўляе уводзіну ў філасофію Уладзіміра Мацкевіча. Тут вам не раскажуць пра тое, як мыслі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч фіз прыроды чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. Мы спыніліся на тым драматычным моманце, калі адбылася кананізацыя ісціны ў ідэальным плане сярэднявечнага інстытуту філасофіі. Вы трохі сказалі пра тое, што адбылося з інструментамі, бо наперад выйшла інтэрпрэтацыя, герменэўтыка, а што адбылося з астатнім ідэальным планам? Ну, давайте зафіксуем, што значыць кананізацыя ісціны і да якіх наступстваў гэта прывяло тады, калі змяніўся адзін інстытут філасофіі на другі, і да якіх наступстваў гэта ўвогуле можа прыводзіць. Вяртаючыся да тых трох аб'ектаў, якія мы найперш паклалі на дошку. Пазітыўная веда, праўда і ісціна. Яны нас могуць цікавіць не толькі як самастойныя аб'екты, якія існуюць у розных акалічнасцях, у розных асяродках, а і у сувязях паміж сабой. Адкуль адносна веды з'яўляецца вось гэтая дабаўка, пазітыўная веда. Яна з'яўляецца з пэўных сістэмных суадносінаў паміж гэтымі трыма аб'ектамі. Мы заўсёды можам паставіць знак каштоўнасці на адным з гэтых трох аб'ектаў. Напрыклад, будзем лічыць найбольш каштоўнай веду, і тады будзе адна сістэма стасункаў, адносінаў, сувязяў паміж гэтымі трыма аб'ектамі. Можам, наадварот, паставіць на першае месца ў каштоўнасным сэнсе ісціну, і тады зноў памяняецца ўся сістэма. Вось грэкі выпрабоўвалі веду. Вся грэцкая філасофія, вяршыняй якой, напэўна, з'яўляецца грэцкі скептыцызм. Яны выпрабоўвалі веду. І веду выпрабоўвалі праз ісціну. То бок ісціна, мы памятаем, таксама абмяркоўвалі гэта в адным з папярэдніх нашых фрагментаў размовы пра алітэю. Ісціна як алітэя. То бок нешта сакрытае, што трэба раскрыць. І ў гэтым сэнсе любая веда, яна палягае вось гэтаму раскрыццю, давядзення яе да ісціны, зняццё пакроваў і дакопвання да сутнасці. Тады ісціна разумелася як сутнасць. Сутнасць рэчаў, не дадзеная нам наўпростава, а да яе трэба дакапацца, здымаючы ўсё тое, што скрывае гэтую сутнасць. І вось ісціна як сутнасць выпрабоўвае кожную веду, і адсюль вось гэтая скептычная ў секста эмпірыка, ну і раней у розных скептыкаў падзяленне на дагматыку ці дагматычную веду і скептычную як метад. Гэта потым вельмі своеасабліва увайшло ў тэалогію Філона Александрійскага, пра якога мы ўзгадвалі, тэолага яшчэ да хрысціянскіх часоў. Тэолага з эліністычнай філасофскай адукацыі, які разглядаў іўдэйскага бога старога запавету. І яго можна лічыць такім пачынальнікам апафатычнай тэалогіі. То бок, паколькі скептыцызм цалкам заўсёды сумнеецца ў тым, наколькі тое, што мы ведаем, адпавядае сутнасці, то дагматызмам скептыкі лічылі любое пазітыўнае сцверджанне, што нешта ёсць тым-то і тым. Таму секст-эмпірык і ўвесь рафінаваны скептыцызм рэкамендуе, раіць устрымоўвацца ад меркавання пра тое, чым ёсць тое ці іншае, што ёсць што. А і вось гэтае ўстрыманне ад меркавання, яшчэ раз нагадаю, што грэкі называлі гэта словам эпохэ, з'яўлялася, такім метадам і, напэўна, вельмі каштоўным у самой працы філосафа з аб'ектамі ідэальнага плану. Дык вось Філон Александрійскі, устрымоўваючыся ад таго, каб сказаць, чым ёсць Бог, ён хутчэй імкнуўся сказаць, чым ён не ёсць. Ён яшчэ не ведаў гэтага падзелу на апафатычнае і катафатычнае багаслоўе, таму ён хутчэй кіраваўся тым, чаму навучыўся ў грэцкай філасофіі. Але
Потым вось гэтыя суадносіны паміж ведаю і ісцінаю, яны трохі мяняліся. Заставалася вось гэтая частка, што праз ісціну, праз пошук ісціны мы выпрабоўваем веду. І калі ў сваім выпрабаванні веды грекі кіраваліся раскрыццём сутнасці рэчаў, то, скажем, вось я ўзгадваў пра Чарльза Пірса, які казаў, што ісціна вызначаецца як карысць, карыснасць. А у Маркса ісціна вызначаецца праз практыку. Практыка як крытэрый ісціны. Ну, гэта зараз пакуль рана абмяркоўваць, але вось гэтыя стасункі паміж ведаю і ісцінаю, што веда выпрабоўваецца праз суадносіны з ісцінай, азначае фактычна ці схематычна, што веда шануецца найбольш, на ёй стаіць знак каштоўнасці. Ісціна – гэта тое, чаго мы не ведаем, а да чаго імкнемся і шукаем. І яна падпарадкоўваецца. Падпарадкоўваецца, як ужо ператвараецца з аб'екта в інструмент выпрабавання веды. А што адбываецца з гэтаю сістэмаю, з трох элементаў веда, праўда і ісціна, калі мы канстантаю робім ісціну? Бо калі кананізуецца тэкст старога запавету ці новага запавету, то ісціна становіцца вядомай. Христос сказаў: «Я ёсць ісціна, Бог ёсць ісціна». І калі Бог ёсць ісціна, нам не трэба ўжо пра гэта даведавацца. Навошта? І тады, а што мы робім? Даследаваць Бога, як хацеў і імкнуўся да гэтага Філон Александрійскі, ўжо няма сэнсу. Мы ведаем ісціну. Нам патрэбна праўда. Зараз, вось праўда яшчэ ў нас не выкарыстоўвалася ў разглядзе гэтай сістэмы, а можна праз тлумачэнне веды. Веда становіцца інструментам выпрабавання ісціны. У якім сэнсе? Зноў захоўваецца вось гэта ўяўленне пра ісціну, што ісціна ў сутнасці рэчаў. І вось калі мы ведаем, Бог ёсць ісціна, то ці ведаем мы сутнасць Бога? І з'яўляецца такім чынам новая плынь у мысленні, у адрозненні ад апафатычнага мыслення Філона Александрійскага пра Бога, з'яўляецца катафатычнае мысленне, і тэолагі пачынаюць дазнавацца сутнасці Бога. То бок яны даведваюцца, у чым яго сутнасць. Але мы ж ужо ведаем пра тое, што Бог ёсць ісціна. І гэта ісціна зафіксавана ў кананічных тэкстах. Яны абвешчаныя тым, у чым выкладзена ісціна. А сутнасць, яна з'яўляецца прадметам пошуку пры вытлумачэнні гэтых тэкстаў. Тэкстаў, якія ўтрымоўваюць у сабе ісціну. Тэксты складаныя, тэксты супярэчлівыя ў сябе, тэксты цяжкія для разумення, тэксты на мове, якая не з'яўляецца роднай для тых, хто імкнецца яе вытлумачыць пэўным чынам. То бок стары запавет быў напісаны на старажытнай габрэйскай мове, новы запавет пісаўся на грецкай мове. Латынскія тэолагі ці латыняне, якія карысталіся латынскую моваю як роднай, ўжо чыталі па-грэцку як на замежнай мове для сябе. І пераклад таксама патрабаваў вытлумачэння, а ці правільна мы выкладаем сутнасць той ісціны, якая вядомая, якая з'яўляецца канстантаю. Гэта сістэма суадносінаў паміж трымя гэтымі аб'ектамі, веда, праўда і ісціна, прывяла да таго, што схаластычнае мысленне, схаластычная філасофія мела менавіта вось такі выгляд, як яна мела. Але вы пра праўду нічога не сказалі. Зараз скажу яшчэ і пра праўду. І што рабіць з тым, калі вытлумачэнне ісціны праз дадаванне іншай веды пра гэта? То бок мы ведаем, Бог ёсць, гэта ёсць ісціна, а чым ён ёсць? Гэта ўжо дадатковая веда для вытлумачэння гэтай ісціны, сутнасці Бога. І калі мы пачынаем вытлумачэнне гэтай сутнасці, мы можам зрабіць памылкі. А ці праўдзіва, ці праўду мы кажам пра Бога, пра яго сутнасць? І сумненне
перемещается. Вось сумненне, скепсис, и он застаецца уласцівым і для хрысціянскай філасофіі, у новым інстытуце філасофіі, але ён прымае ўжо зусім іншую форму. Гэтая форма і гэты скепсіс тычыцца ўжо таго, ці праўду гаворыць той ці іншы філосаф, вернік, пра ісціну, якая патрабуе вытлумачэння праз дадатковую веду. Ну тады тут у праўды іншае значэнне, чым было у папярэднюю эпоху, калі вы казалі, што там праўда гэта тое, што ты не можаш не сказаць. Гэта было звязана з парэсіяй найперш. Тут праўда не можа так вызначацца. Можа. Менавіта так яна і вызначалася. Прыходзіў нейкі вернік у супольнасць вернікаў, якія вызнавалі Бога нейкім пэўным чынам і казаў: вы неправільна вызнаеце, я вам скажу праўду. Але вось дазвол на такое гаварэнне праўды памяняўся. Калі парэсія была, скажем так, дапушчальнаю у палітычным жыцці старажытных грэкаў, а ў самой філасофіі да парэсіі ставіліся не вельмі уважліва. Парэсія, яна хутчэй да грамадскага жыцця тычылася. То зараз для царкоўнага жыцця, для жыцця супольнасці, збору, эклесіі, яна выглядала цалкам як адмоўная рэч. Таму замест парэсіі для гаварэння, аспрэчвання праўды стала выкарыстоўвацца катэгорія герэсіі. Не парэсія, а гересь. І тады кожны, хто прыходзіў і аспрэчваў праўду, якую падзяляе супольнасць, ён разглядаўся як геретык. Праўда, ён мог скласці сваю асобную супольнасць. Асобную супольнасць, якая ўжо падзяляла гэтую праўду, і для іх з іншаю праўдаю выглядаў як геретык. Катэгорія парэсія было вядома таксама тэолагам хрысціянскім, але ж менавіта яны выкарыстоўвалі слова парэсія ў адмоўным сэнсе. Як той, хто гаворыць нейкую сваю праўду, якая не адпавядае ісціне. Вось глядзіце, з самага пачатку, з першых гадоў існавання хрысціянства, яно суправаджаецца ерэтыкамі, расколамі. Той самы Тертуліан, пра якога я ўжо ўзгадваў, адзін з самых выбітных прадстаўнікоў хрысціянскай апалагетыкі, патрапіў гересь монтанізму, і гэта гересь потым адраджалася некалькі разоў у самых розных выглядах. І што гэта значыць для развіцця самой ужо хрысціянскай філасофіі? Хрысціянская філасофія была патрэбна царкве як рафінаваная, дысцыплінаваная форма захавання ісціны як такой і вытлумачэння гэтай ісціны праз даведванне, унікненне у розныя негалоўныя чыннікі праз дадатковыя веды пра гэта. І таму гэта адбілася на сацыяльным статусе філасофіі. Калі на пачатку хрысціянская тэалогія, то бок і філасофія, існавалі ў асобных супольнасцях, у эклесіях, царквах, яны маглі быць невялічкімі супольнасцямі, маглі быць рэгіянальнымі супольнасцямі і так далей. І толькі калі царква стала дзяржаўнаю ў Рымскай імперіі, яна ператварылася ў такую кафаліцкую ці сусветную супольнасць. І вось гэтая сусветная супольнасць уже патрабавала аховы ісціны ад рознага кшталту парэсій і вось гэтых праўдаў, якія гавораць людзі, якія не могуць ад гэтага ўстрымацца. Жорсткасць інквізіцыі, там розныя вось гэтыя крыжовыя паходы супраць альбегойцаў, все это укладаецца вось в эту рэч. А што рабілі ў гэтым сэнсе філосафы? Філосафы і сама філасофія лічылася служанкай тэалогіі. То бок, кананізацыя ісціны з наданнем ведзе службовага характару зарабіла саму філасофію служанкай тэалогіі. Гэты статус нібыта прыніжаў
статус філасофіі, але ён адкрываў і пэўныя магчымасці для філосафаў. Ну, асабліва гэта праявілася менавіта ў час ужо больш-менш развітай схаластыкі і нават позняй схаластыкі, калі філасофія перамясцілася такія установы, як універсітэты. Да гэтага філасофствавалі тэолагі таксама, філасофствавалі ў манастырях, кляштарах, у розных супольнасцях і так далей, а потым вся тэалогія і філасофія перамясцілася ва універсітэты. І вось у гэтых універсітэтах структура факультэтаў надавала адмысловы статус філасофіі. Філасофія была першым факультэтам і падрыхтоўчым факультэтам. То бок філасофія павінна была ствараць падрыхтоўку да таго, каб чалавек, які скончыў філасофскі факультэт, ішоў на тэалагічны факультэт, дзе ён ужо мае поўнае права вытлумачэння вядомай усім ісціны. І вось гэтая змена статусу каштоўнасцяў на гэтых трох наших аб'ектах у сістэме і вызначыла ўвесь лёс сярэднявечнай філасофіі. Да таго часу, пакуль і па накірунку сацыяльным, і па накірунку гнасеалагічным і так далей, філосафы не сталі аспрэчваць вось гэты статус, сталі дамагацца, так скажем, роўнасці філасофіі і тэалогіі. Для таго, каб дамагацца гэтай роўнасці, трэба было перавызначыцца з функцыяй філасофіі. А перавызначыцца з функцыяй філасофіі магчыма было толькі памяняўшы сістэму суадносінаў гэтых аб'ектаў у ідэальным плане. Перанесці, адмовіцца ад кананізацыі ісціны, а і перанесці знак каштоўнасці на іншае. Веда спачатку уроўніваецца з ісцінай у сваім статусе галоўнай каштоўнасці. Філосафы пачалі імкнуцца не да правільнасці вытлумачэння вядомай ісціны, а да пошуку ісціны. І гэта патрабавала рэабілітацыі даследавання, ад чаго адмовіліся пасля этапу апалагетыкі хрысціянскія мысляры і філосафы. Ну а што значыць рэабілітаваць даследаванне? Гэта таксама вяло да пэўных наступстваў. Гэта значыць, што Бог, як галоўны аб'ект на дошцы, на ідэальным плане, патрабуе, трохі яго трэба перамясціць ці знізіць яго статус. І разам з Богам з'яўляецца аб'ект ці катэгорыя прыроды. Бо Бога даследаваць ніхто не можа. Тлумачыць ісціну можна, а даследаваць і падняць статус філасофствавання праз рэабілітацыю даследавання як функцыі філасофскай можна тады, калі перамясціць увагу з аднаго аб'екта на іншы. Вы ўжо пачынаеце распавядаць пра іншы час, пра новую змену. У сярэднявеччы у нас яшчэ засталіся пэўныя пытанні пра арганізацыю інстытута філасофіі, прынамсі. Так, вось калі мы разумеем вось гэтыя сістэмы функцыю філасофіі, дзе на першае месца ставіцца вытлумачэнне, а даследаванне ўвогуле ігнаруецца, то адмаўляюцца і ад службовай функцыі вынаходніцтва. Мы не можам вынайсці нешта новае, калі ісціна ўжо вядомая, выкладзеная і кананізаваная. То бок тады няма патрэбы ў індывідуальнасці. Тады няма патрэбы не ў індывідуальнасці, а ў аўтарстве. Аўтарстве з гэтых вынаходніцтваў. Вынаходніцтвы робяцца, але яны робяцца не так, што я гэта адкрыў, а я гэта сказаў. І таму я павінен стварыць акт парэсіі. Калі геретыкі заўсёды стваралі гэты акт парэсіі, яны абвешчвалі праўду, якая ім адкрылася. І, дарэчы, імёны іх вядомыя. Амаль усе герэсіі называюцца па імёнах першых гересіархаў, якія абвесцілі гэтую праўду, спрычыніліся да парэсіі. І гэтага не было ў філосафаў. Бо філосафам не трэба было гаварыць праўду. Ім не трэба было нейкім чынам
даследаваць, выпрабоўваць ісціну. Ім трэба было проста дадаваць, тлумачыць тое, што ўжо ёсць. А што тады азначала індывідуальнасць, калі вось вы кажаце, што аўтарства не было патрэбна, а тады што заставалася ад індывідуальнасці? У чым была індывідуальнасць? Ну, бачыце, тое, што калісьці паўстала, вельмі цяжка потым схаваць. Індывідуальнасць заставалася. Яна заставалася. Іншая справа, што яна не шанавалася. Яна была пазбаўлена статусу каштоўнасці. А сама па сабе яна існавала, і гэтае існаванне шукала сабе нейкія іншыя сферы прымянення. І такія сферы былі. Ну, напрыклад, яны былі ў палітыцы. То бок ніхто не адмаўляў індывідуальнасці каралёў, напрыклад. І ў гэтым сэнсе тут трэба было б, напэўна, адхіліцца у даследаванне статуса царскай каралеўскай улады, вышэйшай улады. Гэтую працу калісьці стварыў Джордж Фрэзер у сваім велізарным даследаванні «Залатая галінка». І мы павінны тады разумець, наколькі уяўленне пра царскую уладу у традыцыйных дафіласофскіх грамадствах адрозніваецца ад той улады, царскай каралеўскай манаршай улады, якая панавала ў сярэднявеччы. Улада сярэднявечных каралёў, уладароў, монархаў, яна базавалася на цалкам чалавечых якасцях. І яна патрабавала індывідуальнасці. Тады як улада старажытных каралёў, базілеўсаў, мікенскай эпохі і так далей, яна была сакралізаваная і мела ірацыянальнае паходжанне. І якраз менавіта у валадароў, у асобаў, якія станавіліся царамі, ім трэба было сціраць сваю індывідуальнасць, адмаўляцца ад індывідуальнасці. Яны былі простымі выканаўцамі функцыі. А індывідуальнасць у сярэднявеччы перамясцілася менавіта ў палітычнае жыццё і практычнае жыццё. У палітычным жыцці яна гадавалася, накіроўвалася, выражалася у рыцарскім этасе, то бок у цясненнях там і так далей, а у пабутовым жыцці, у багацці і дасягненнях, практычных дасягненнях. Калі я запытвалася пра індывідуальнасць, я мела на ўвазе тую тэзу, якую вы выказвалі, што вынікі мыслення збіраюцца ў двух месцах: на дошцы, у развіцці пэўных ідэяў, паняткаў і так далей, інструментаў, і ў індывідуальнасці, то бок у індывідуальнасці філосафа таксама. Як існавала індывідуальнасць у сярэднявеччы, зразумела, але гэта не індывідуальнасць філосафа, якая якраз сціралася, але кудысьці вынікі мыслення таксама складваліся апроч дошкі. Ну так, яны папаўнялі канон. Яны папаўнялі канон, і гэты канон разрастаўся да неверагодных памераў. Калі мы паглядзім на творы схаластычных філосафаў, то яны выглядаюць, прыкладна такім чынам. Цытата ці фрагмент з кананічнага тэксту, потым тлумачэнне гэтага тэксту, потым каментарыі да гэтага тлумачэння, каментарі на каментарі там і так далей, і так далей. Да? І ў гэтым сэнсе кожная з дапаўненнем, кожная інавацыя гублялася у гэтым ворахе канону. І толькі час ад часу на філасофскіх дыспутах, і тэалагічных, і філасофскіх дыспутах дапускалася сутыкненне супярэчлівых поглядаў і пазіцыяў. Таму схаластычная філасофія назапасіла настолькі шмат інструментаў для філасофствавання, што імі карыстаюцца нават сённяшнія навукоўцы і філосафы. І калі мы кажам пра найвялікшы здабытак антычнай філасофіі, старагрэцкай філасофіі, то яны назапасілі шмат аб'ектаў на дошцы ідэальнага плану. А вось тонкасць інструментаў, выкшталцонасць спосабаў разважання – гэта ўжо здабытак сярэднявечнай філасофіі. І тут ананімнасць творцаў, філосафаў, яна ніяк не шкодзіла гэтаму. Бо выкшталцонасць вось гэта дасягалася невялічкімі унёскамі кожнага з вось гэтых мурашоў філосафаў, якія стваралі вось гэтыя тэксты з
кананічных фрагментаў, каментараў на каментары там, і так далей, і так далей. Тут яшчэ адзін чыннік і разварот трэба зрабіць, як вынік ці выснова з вось гэтага факту кананізацыі ісціны. Калі ісціна абвешчана, кананізована, а мы толькі робім все больш і больш вэксталцонае тлумачэнне гэтай ісціны, то хто менавіта штосьці там падчысціў, дадаў і так далей, это ўжо не так істотна, але важна, каб іншыя, хто спрычыняецца далей да гэтага, ведалі вынік незалежна ад таго, кім гэта створана. Таму вось мы часта можам прачытаць, даведацца, і это нават культывуецца як форма схаластычнага дыалогу, дыспуту, але ў гэтым дыспуце пазначалася два апанента, прычым часта яны таксама былі ананімнымі, то бок знаёмыя іх ведалі, а ў наступных ужо расповедах пра гэта ў гісторыі іх імёны маглі сцерціся і забыцца. У гэтых дыспутах прымалі ўдзел вся супольнасць, весь універсітэт, все тыя, хто там прысутнічалі. І дыспуты працягваліся. Вось быў пэўны момант, калі дыскусія адбывалася ў зале, у ауле галоўнай універсітэта, потым месяцамі, а то і гадамі усе удзельнікі абмяркоўвалі тое, што чулі на гэтым дыспуце. Пры этом як абмяркоўвалі? Абмяркоўвалі, выкарыстоўваючы катэгорыю «мы». Яны казалі, а ты памятаеш, вось той сказаў вось гэта, вось той падкрэсліў вось гэта, і што мы з гэтага даведаліся? І вось гэтая веда станавілася уласнасцю вось гэтага «мы». Мы, як цалкам мыслячай супольнасці усіх тых, хто спрычыніўся да яе вытварэння. Вось тут яшчэ ж вельмі важна, каб гэта было магчымым, ідэальны план, ён павінен быць пабудаваны так, каб з яго маглі счытваць і прачытваць тое, што там адбываецца, і выкладваць тое, да чаго дадумаліся свае высновы ці вынаходніцтвы, каб ён пастаянна абнаўляўся і быў пастаянна бачны усім удзельнікам. Тады гэта калектыўнасць можа існаваць. Магчыма. Больш істотны наступны чыннік. То бок калектыўнасць тут прысутнічае як факт, як наяўнасць, а вось з тое, з чаго яна спараджаецца, яна, па-першае, была і да схаластыкі. Яна проста працягвае развівацца, яна набывае трохі іншую афарбоўку. Але што тут яшчэ істотна? Сярэднявечча спарадзіла, ці сярэднявечная тэалогія і філасофія спарадзіла такую з'яву аўтарства, як псеўда-дыанісій там. То бок тыя, хто распрацоўвалі калектыўна, супольна, распрацоўвалі вось гэтую форму эксталцонага вытлумачэння вядомай усім ісціны, яны і ўпадаблялі свае вытлумачэнні, свае ўнёскі па тое, што рабілі іншыя, складаючы гэты канон. Таму шматлікія творы, манускрыпты, рукапісы сярэднявечных мысляроў, яны маглі быць падобнымі на стыль, змест іншых аўтараў і выдаваліся за іншых аўтараў. То бок аўтар рэальны мог хаваць сваё імя пад імем кананічнага ўжо аўтара старажытных часоў. Але вось гэты сацыяльны бок, ён цікавы з гістарычнага пункту гледжання, а нам для аналізу мыслення трэба яшчэ раз навярнуцца да ідэальнага плану, з якім працавалі схаласты. Пра тое, што ёсць ісціна, схаластычная філасофія, сярэднявечная філасофія добра ведала і коли гэтага не аспрэчвала. А вось спрэчкі вельмі жорсткія, вельмі гарячыя, вяліся адносна той праблемы, якую яшчэ Арыстоцель заўважыў у метафізіцы Платона. Падзяленне свету на две часткі. Частку ідэальных сутнасцяў і частку бачных рэчаў, існуючых тут і зараз, патрабавала высвятлення таго, а што ёсць гэтае быццё і якім яно ёсць. І праблематыка быцця ці існавання, паняццяў,
універсаліяў і ўсяго таго, што назіралі філосафы сярэдніх векоў і схаласты у ідэальным плане. Паўстала перад усёй сярэднявечнай філасофіяй вельмі востра, і ўся філасофія падзялілася на две часткі. Калі галоўнымі часткамі старажытна-грэцкай філасофіі, адпаведна сексту эмпірыку, былі дагматыкі і скептыкі, то амаль у гэтым жа сэнсе сярэднявечная філасофія дзялілася на рэалістаў і наміналістаў. То бок, што такое дагматыкі па-грэцку? Дагматыкі – гэта тыя, якія фармулявалі тэзы і меркавання пра тое, што ёсць сутнасць рэчаў, якія мы бачым. Яны сцвярджалі нешта. Вось гэта ёсць тое. Але першаснымі былі рэчы, якія мы бачым тут і зараз. А сутнасці яны ў ідэальным плане. Для схаластаў, у якіх ісціна ўжо была ў ідэальным плане, і яна была кананізаваная і зафіксаваная, паўстала пытанне, а ці існуе тое, што мы ведаем у ідэальным плане, тут і зараз, у нашым жыцці. І рэалісты, ці накірунак рэалістаў сцвярджаў, што ўсё, што ёсць у ідэальным плане, існуе і тут, то бок паняцці існуюць рэальна. А схаласты казалі, што не, у ідэальным плане ляжаць толькі абстракцыі, сутнасці, гэта абстракцыі пэўныя, рэчы існуюць самі па сабе. І сапраўднае існаванне, быццё, это быццё рэчаў тут і зараз. Гэтая спрэчка цягнулася вельмі доўга, але яна так і не была вырашаная, і невырашэнне гэтай праблемы, гэтай праблематыкі існавання універсаліяў прывяло да таго, што пакуль не была рэабілітаваная дзейнасць па даследаванню рэчаў, якія існуюць тут і зараз, не ў ідэальным плане, а тут і зараз, то схаласты гаварылі пра тое, пра што не маглі сцвярджаць, што яно існуе. Цікава ў гэтым сэнсе анталагічнае абгрунтаванне існавання Бога. Калі перад Ансельмам Кентерберійскім паўстала пытанне філасофскага абгрунтавання той ісціны, якую ён ведаў, што Бог ёсць, існуе, ён павінен быў вытлумачыць гэтую веду і гэтую ісціну праз дадатковую веду. І ён прыдумаў вось гэты анталагічны доказ існавання Бога. Калі ў мяне ёсць ідэя Бога, значыць, Бог існуе. Не можа існаваць ідэя без сапраўднага быцця. Сапраўдным быццём з'яўляецца вось гэта разам існавання ідэі і рэчы. Здаецца, пасля Ансельма Кентерберійскага лепшага доказу існавання Бога ніхто не прыдумаў. Усе крытыкавалі гэты доказ, і на гэтым і згінула сярэднявечная філасофія. Наміналісты накіравалі розум і мысленне на даследаванне у адрозненне ад вытлумачэння, і з гэтага пачынаецца новы этап у мысленні людзей.